Уладзімір Шмель працуе ў адкрытым акцыянерным таварыстве «Замір» звыш 3 дзесяцігоддзяў. Работу сваю ведае добра і любіць за тое, што заўсёды бачны значны вынік. Галоўнае, каб спрыяла надвор'е. Задача нумар 1 зараз – пасяўная. С числа 15 надо приступить. Кукурузу сеять. По возможности сеем сколько надо. Все зависит от поля, чтобы длина гона была и нормально было. Штодзень аграрыі і гаспадаркі працуюць актыўнымі тэмпамі. Важна паспець у тэрмін. На гэтым полі плануецца пасеяць 43 гектара кукурузы. Усяго ў гаспадарцы пад гэтую культуру адведзена 450 гектараў. А гэта звыш 60% усяго яравога севу. Пільна сушаць і за выкананнем усіх тэхналагічных працэсаў. Штогод адзін з асноўных крытэрыяў – наяўнасць вільгаці. Ад гэтага залежыць узровень закладкі насення ў глебу. Вносим органику, дискуем, пашем, культивируем. Вот сейчас работает АКШ прямо перед севом. Сеем в основном, даже не в основном, этот год полностью сеем отечественными семенами, лювена, Полесский 212. Глубину тоже смотрим в зависимости от типа почвы. На более тяжелых почвах уменьшаем глубину заделки, на более легких увеличиваем. У гаспадарцы жартуюць. Нездарма калісьці кукурузы называлі царыцай палёў. Культура важная і значная, як асноўны кампанент рацыёну буйной рагатай жывёлы. У мінулым годзе ў гаспадарцы нарыхтавалі звыш 13 тонн сіласа. Достойно мы вышли. Второй год у нас есть возможность переходящих кормов, полуторагодичный запас. И второй год мы продаем кукурузный силос, запас для себя мы обеспечены под 100% потребность. Завершить саўбу кукурузы ў гаспадарцы плануюць у першай дэкадзе мая, а ўжо заўтра тут прыступіць да пасадкі бульбы. Евгения Мороз, Василь Полховский, телерадиокомпания «Брест».